Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі у Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, і зноўку з намі у нашым плаваючым графіке, але тым не менш рэгулярна і штотыдзень сустрэча з палітычным аглядальнікам і гісторыкам Александром Фрыдманам. Добрый дзень, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Спадар Александр, ну давайте пачнем з актуальных навінаў і ўсё, што адбываецца вакол гэтага так званага мірнага плана Трампа. Якія высновы, якая рэакцыя сусветных СМІ, палітыкаў, ваша асабістая ацэнка таго, чым скончылася як сустрэча ў Маямі, так і вось зараз сустрэча Уіткафа і Кушнера у Маскве? Тое, што адбылося, яно, ў прынцыпе, чакана. Ніхто асабліва з сур'ёзных экспертаў, калі паглядзець на публікацыі сусветных выданняў, і ўвогуле паглядзець там у розных кшталтах экспертаў, экспертнай супольнасці, іншага насамрэч і не чакалі. Так, былі сустрэчы ў Флорыдзе, там былі перамовы, там былі, напэўна, унесены нейкія змены, але ж па-ранейшаму ніхто так і не ведае, які там быў канчатковы варыянт. І калі стала вядома пасля гэтых украінска-амерыканскіх сустрэч, з паведамленняў прэсы, што галоўныя пытанні яны па-ранейшаму не вызначаны, гэта тэрытарыяльныя пытанні, пытанні бяспекі Украіны. Ну, калі было зразумела, што адказу нейкага рашэння наконт гэтых пытанняў няма, ну, стала адразу відавочна, што калі сапраўды будзе гэтая паездка Кушнера і Уіткафа у Маскву і нейкія перамовы, ну чаго яны могуць дасягнуць, калі няма дамоўленасці па прынцыпу, няма выйсця і дамоўленасці па прынцыповым пытанні. Таму і адпаведна чаканняў сур'ёзных, што там будзе раптам будуць нейкія зрухі, ну іх не было. Былі перамовы былі працяглыя, напэўна, гэтыя перамовы былі таксама складаныя, але які вынік? Ну, з таго, што мы на дадзены момант ведаем, акрамя гэтых усіх агульных словаў, ёсць галоўная заява Юрыя Ушакова, памочніка Пуціна, па знешнепалітычным пытанням, што кампраміса няма. Калі пераводзіць ужо зусім на простую мову, не дамовіліся. Няма выніка, няма нейкага рэзультата, які можна было абмяркоўваць. І зараз амерыканскі бок, відавочна, будзе для сябе вырашаць, што рабіць далей. Напэўна, нейкія месаджы ад Пуціна, як гэта і казаў Ушакоў, да Трампа асабіста былі. Гэтым тлумачыцца тое, што пакуль няма на дадзены момант, калі мы з вами размаўляем, няма ніякіх інсайдаў пра змест перамоваў, няма амерыканскай рэакцыі. Но выглядае так, што думаю, што Трампу ўжо Уіткаф-то паведаміў, яны ж былі ў амерыканскай амбасадзе, напэўна, звязваліся з Трампам, але, напэўна, нешта трэба абмеркаваць асабіста. І тады ўжо будзе сфармулявана амерыканская пазіцыя, як рухацца далей. На карысць гэтай версіі сведчыць і той факт, што запланаваная, ну як кажуць, запланаваная была сустрэча ў Брусэлі паміж Кушнерам, Уіткафам і Зеленскім, што яны сустрэнуцца што яны зробяць перасадку ў Брусэлі і паразмаўляюць з Зеленскім. Гэтай сустрэчы не адбылося, ну калі яна была запланавана, не адбылася, ну так відавочна таму, што няма пра што размаўляць. Можа, ёсць нейкія прапановы з Масквы, а можа і няма, хто яго ведае. І перад тым, як увогуле размаўляць з Зеленскім, а Кушнер і Уіткаф, яны ж выканаўцы, яны ж не вырашаюць гэтыя пытанні, яны могуць дамагчыся нейкага выніку як перамоўшчыкі, але ўжо такія кардынальныя пытанні, тут апошняе слово відавочна за астатнімі, за Рубіо, Вэнсам, Трампам і гэтак далей. Ім пакуль няма што паведамляць Зеленскаму, яны не ведаюць, якая рэакцыя Трампа, альбо Трамп хоча ўзяць нейкую паўзу, паразважаць, параіцца, таму гэтая сустрэча не адбылася. Зыходжу з таго, што бліжэйшым часам, можа сёння, можа заўтра ўсё ж такі нейкая інфармацыя са Злучаных Штатаў будзе. Пакуль мы бачым толькі расійскую рэакцыю, ну гэта агульныя фармулёўкі, нічога канкрэтнага там няма. Ну так, вось калі абапірацца на тое, што сказаў Пескоў з гэтай нагоды, то па яго словах, нешта было прынята, нешта было адзначана як непрыймальнае, нешта там было абмеркавана. Ну, карацей кажучы,
очень интересно, но нічога не зразумела. Атрымліваецца, что нічога, пустая нейкая сустрэча, але 5 гадзінаў яны там сустракаліся. Ну я разумею, там перакладчык, то губляецца час на пераклад у один бок і ў другі бок, але 5 гадзінаў. Пра што там, пра печенегаў зноўку слухаць лекцыю? Ну я думаю, что без гэтага не абышлося. Напэўна, мне цяжка ўявіць сябе, што можа быць нейкая сустрэча ў Пуціна, якая абыходзіцца без гістарычных альбо хутчэй ўсё ж такі псеўдагістарычных экскурсаў. Так што хутчэй за ўсё гэта было. Час быў патрэбны. Думаю, што амерыканскі бок, Віткав, Кушнер, яны спрабавалі Пуціну патлумачыць, чым выгадныя гэтыя прапановы, чаму трэба пагадзіцца, чаму трэба шукаць кампраміс. І на гэта патрэбны час. Бо зноў жа, калі б амерыканскі бок сказаў, мы прымаем усе рускія расійскія патрабаванні і будзем далей працаваць з Украінай, прымушаць Украіну прыяляць гэтыя расійскія умовы, ну тады і не патрэбныя гэтыя паездкі ў Маскву. Не, там былі прывезены нейкія рэчы, якія былі абмеркаваны з украінскім бокам, якія для Расіі відавочна непрымальныя, якія расійскаму боку не падабаюцца. Ну і ішло там менавіта гэтае абмеркаванне. А паколькі Пуцін гэта чалавек, які гатовы весці працяглыя перамовы, так бы мовіць, каб ізматаць праціўніка, перамоўшчык той бок, з якім ён вядзе гэтыя перамовы. Таму гэта ўсё так цягнулася. Амерыканцы былі зацікаўлены ў выніку, ім патрэбен вынік. Яны не зацікаўлены ў тым, каб паехаць. Ну вось у іх атрымалася досыць чакана паехаць, каб паехаць. У мяне няма аніякага адчування, што нейкія зрухі адбыліся. Так што паступова, хутчэй за ўсё, гэты план Трампа будзе адыходзіць на другі, трэці, чацвёрты план, бо нейкіх рэальных магчымасцяў для яго рэалізацыі, ну пакуль не, прынамсі, яны не бачныя, пакуль яны не відавочныя. То бок, умоўна кажучы, зараз з першых палос тэма увогуле гэтага умоўнага мірнага плана Трампа будзе сыходзіць там на другія, трэція, чацвёртыя, 12 палосы паступова, абмяжуючыся там чарговай якой-нибудь там сустрэчай перамоўных груп там ЗША і Расіі дзе-нибудь ва ўмоўным арабскіх эміратах ізноўку там ці яшчэ што-небудзь, і ўсё. То есть зараз сказаць пра нейкае то, што можа быць чакацца нейкі прарыў, то наўрад ці. Ну калі зноў жа няма гэтага кампрамісу і калі паглядзець на заявы расійскага боку, ну так, яны асцярожныя, яны кажуць, што мне Расія не адвергла гэтыя прапановы, ну яны гэтага баяцца, калі гэта будзе выглядаць так, што Расія адвяргае мірныя прапановы Трампа, то ўзмацніцца ціск на Трампа, каб ён уводзіў новыя санкцыі, каб ён ціснуў на Расію. Таму яны кажуць вельмі асцярожна. Мы абмяркоўваем, але мы не адмаўляемся, мы прынцыпова зацікаўлены пра тое, каб гаварыць. Тое, што кажа Ушакоў, мы пакуль не знайшлі кампрамісу. Ну гэтае расійскае пакуль, яно можа цягнуцца і месяцамі, а можа і нават на працягу некалькіх гадоў. Прынцыпова бачна, што дамоўленасцяў няма, і пакуль зусім не зразумела, як яны могуць з'явіцца. Мне падаецца, што дасягнулі такога ўзроўня, калі Украіна пайшла на тыя максімальныя кампрамісы, на якія яна можа себе дазволіць у дадзеных умовах пайсці, а Расія свайго боку на кампрамісы па прынцыповым для сябе пытанням ісці не жадае. Ну калі абодве бакі дасягнулі такого ўзроўня, што на кампрамісы яны далей не ідуць, то і адпаведна ўсе гэтыя мірныя ініцыятывы вялікага сэнсу не маюць. Мне таксама падаецца, што Трамп ужо пэўны час не бачыць, ну пэўны час гэта некалькі дзён, не бачыць шансаў на тое, што будзе дасягнуты рэзультат бліжэйшым часам. Таму ён пераключыў сваю увагу. І гэта не тыпова для Трампа. Трампа тыповая знешняя палітыка Трампа, адно пытанне, я ім шчыльна займаюся. Зараз ён ужо пераскачыў з украінскага пытання на пытанне венесуэльскае. І калі паглядзець на тэму Венесуэлы, Мадура, гаранты бяспекі Мадуры, тое, што Мадура збіраецца альбо не збіраецца сыходзіць, плануюць амерыканцы там ваенную аперацыю, не плануюць, так ці інакш кейс Венесуэлы, ён прысутнічае зараз вельмі ўжо шчыльна у публічнай прасторы, і ў мяне ёсць такое адчуванне, што бліжэйшыя дні
на напрамку знешняй палітыкі Злучаных Штатаў будуць пераважна венесуэльскія. А што тычыцца Украіны, ну там Трамп заўсёды там, дзе ёсць поспех, альбо дзе ёсць шанс на поспех. Там, дзе няма поспеха, няма нейкіх там нават надзеяў на поспех бліжэйшым чынам, і дзе Трамп у непрыемнай пазіцыі, бо калі зноў жа, што мы бачым, так, урэшце рэшт, Трамп ужо ў які раз абяцае, што гэтая вайна будзе скончана. Заўсёды падкрэслівае, што яны накіроўваюцца ў пэўным належным накірунку. Вось і все атрымаецца. І кожны раз не атрымліваецца. Тут можна, канешне, по-рознаму там разважаць, чаму не атрымліваецца, але той факт, што не атрымліваецца, гэта паказчык слабасці сённяшняй амерыканскай адміністрацыі. Што Трамп не ў стане вырашыць гэтую праблему, якой бы яна ни была. І яму гэтая тэма вельмі непрыемная. Так што мне падаецца, што калі амерыканскі бок раптам не вырашыць зрабіць нейкія жорсткія крокі, альбо супраць Украіны, альбо супраць Расіі, сказать, вось ёсць пэўны бок, які не жадае вырашыць праблемы, і ён вінаваты, яго я хочу пакараць, а хутчэй за ўсё вось гэтага не будзе, дык гэтая тэма паступова сыдзе прынамсі на пэўны час з першых палосаў, з агульнай увагі, можа там і кансультацыі нейкія будуць працягвацца, але пакуль прынамсі не выглядае так, што бліжэйшым часам нас чакае істотны зрух. Мы з вами вось пажартавалі, і гэта сапраўды пасля апошніх сустрэч і тэмаў, якія ўзнімаў Путін, тэма для для жартаў, калі ён там сустрэча там ці інтэрв'ю на колькі там гадзінаў і без гістарычнай лекцыі там пра нейкіх там печенегаў там ці яшчэ каго-нибудь там не абысціся, навошта яны яму кожны раз, тут конечно пытанне да псіхіятараў, але калі браць іншыя моманты, звярнулі увагу, вы правда у сябе ў тэлеграм-канале, дарэчы, подписывайтесь на тэлеграм-канал гаспадара Александра Фрыдмана, калі вы гэтага яшчэ не зрабілі, азначылі, што яны, я маю на увазе Уітков і Кушнер, чакалі 3 гадзіны, здаецца, пакуль там Путін да іх прыме. У іншых каналах я бачыў інфармацыю пра 2 гадзіны, але суть не ў гэтым. Прыязджае да цябе спецпрадстаўнік Трампа, з якім ты вядзеш перамовы, і 2 там ці 3 гадзіны ты трымаеш іх каля дзвярэй. Потым, як вы адзначылі, іх частуюць абедам, і ведаючы, што прынамсі Кушнер габрэй і прытрымліваецца ў харчаванні вельмі так сур'ёзна габрэйскіх там нейкіх пэўных абмежаванняў, ім даюць адмыслова тыя там прадукты і тыя блюды, дзе яны не адпавядаюць гэтым патрабаванням, то бок, умоўна кажучы, Кушнера взяли і тыкнулі мордай у непатрэбную нейкія там стравы. Гэта атрымліваецца свядомая нейкая спроба прынізіць. Ці як это ўспрымаецца? Думаю, так, показать месца. Што тычыцца Віткафа, для яго гэта не першы вопыт. Ён жа чакаў і раней. Там чакаў нават пакуль Путін, адзін раз, калі не памыляюся, нават 5 альбо 6 гадзінаў чакаў. Так што такое стаўленне да Віткафа, яно новым не з'яўляецца. Ён для гэтага прызвычаіўся, ён гатовы. Мне падаецца, для яго гэта праблемай не з'яўляецца таму, што для яго галоўны вынік. Гэта па прынцыпу, неважна, як ты да мяне ставишься, не важно, что ты со мной зробишь, але галоўнае, калі будзе вынік і мой босс Дональд Трамп будзе задаволены, я свайго дасягнуў. Мне падаецца такі менталітэт у Віткафа. Наколькі я разумею, то яўрэйскія традыцыі гэта для Віткафа, так, у яго ёсць яўрэйская ідэнтычнасць, ён гэтага не хавае, але гэта не з'яўляецца для яго, як мне падаецца, прынамсі, што пра яго пісалі, такім ужо прынцыповым пытаннем. Іншая гісторыя з Кушнерам. Кушнер гэта чалавек, які сваю рэлігійную і этнічную прыналежнасць падкрэслівае. Для яго гэта важнае пытанне. Ён падкрэслівае, што ў ягонай сям'і саблюдаюць пэўныя традыцыі, таксама традыцыі, якія тычацца харчавання. І, канешне, расійскі бок гэта ведае.
і калі яны гэта ведаюць или ўсё ж таки арганізоўваюць сняданак для абодвых, я колькі разумею, яны павялі іх у рэстаран рускай кухні і там падаюцца рэчы, ну про якія ты ведаеш, што гэта Кушнер у нармальнай сітуацыі есть не будзе, что гэта не то, гэта не тое, гэта супярэчыць ягоным рэлігійным прынцыпам. Напрыклад, тое, што там яны прыгатавалі скрабаў, а гэта адзін з галоўных быў момантаў, наколькі я разумею, з галоўных блюдаў, якія там былі падрыхтаваны. Я не ведаю, што там насамрэч Кушнер рабіў, як ён для гэтага паставіўся, но думаю, што ён у адрозненне ад Віткафа насамрэч гэта зразумеў. Ён не прызвычаіўся да такога стаўлення. Ён не толькі прадстаўнік прэзідэнта Трампа, ён яшчэ і вельмі блізкі чалавек для Трампа. Гэта муж ягонай дачкі, гэта член сям'і Трампа, калі ўжо так можна сказаць, і калі да яго так ставяцца, я думаю, што для яго гэта быў новы вопыт. І прынамсі тое, што было апублікавана, тыя фотаздымкі, там Кушнер выглядаў досыць стрымана. Мне ён падаецца чалавекам, які больш разумее у палітыцы, куды больш разумее, чым Віткаф. Я думаю, што ён паведна гэтыя крокі расійскія зразумеў, і я не выключаю, што яму гэта ўсё не спадабалася. Но перш за ўсё, напэўна, не спадабалася тое, што яны прыляцелі, паразмаўлялі, пасядзелі, выніка як не было, так і няма. Што тычыцца Пуціна, ну гэта тыповая гісторыя. Калі ты затрымліваешься, гэта ж не тое, што вось ён сёння затрымліваецца, а заўтра ён будзе пунктуальны. Не, гэта ж традыцыя. І калі ты затрымліваешься там на 2, на 3 гадзіны, прычым на такія важныя перамовы, і гэта ж відавочна, што больш важных перамоваў, чым тое, што было учора, у Пуціна не было, і не запланавана, і не будзе бліжэйшым часам. Але трэба паказаць, я гаспадар, я вырашаю сітуацыю, я тут галоўны, і вы тут будете чакаць, колькі патрэбна. Ну і каб яшчэ месца сваё ведалі, таксама будзе вам такая ежа, якая мне пажадана, якая мне падабаецца. Я ўпэўнены, што гэта не пажаданні былі Кушнера і не пажаданні Віткафа. Ну гэта ўжо іншае пытанне. Так што гэта такі тыповы стыль. Ну і, канешне, калі нехта чакае, пачувае сябе неўтульна, гэта можа паўплываць на перамовы, на то, як перамовы будуць праводзіцца. І гэта такія трукі, якія Пуцін выкарыстоўвае, ну, усе апошнія 25 гадоў, які ён знаходзіцца ва ўладзе. Так што нічога прынцыпова новага тут не адбылося. Другое, што ён палічыў патрэбным гэта зрабіць вось з прадстаўнікамі Трампа ў такіх складаных умовах, як сёння. Ну что ж, як кажуць, будем назіраць, як там і што далей будзе адбывацца. Давайте да іншых тэмаў і, можа быць, перакінемся ў Еўропу. Сёння акурат такі 3 снежня збіраюцца пастаянныя прадстаўнікі краінаў ЕС пры Еўрасавеце і будуць абмяркоўваць новыя санкцыі супраць Расіі. Невядома дакладна, пра што ідзе размова, але, як удакладняюць карэспандэнты з Брусэля, раней Кая Калас заяўляла, што яны могуць быць датычныя ценевого флота России. Адначасова, калі уже заговорили про санкции, я хотел бы звярнуць увагу на зварот Литвы да Евросоюза, да кіраўніцтва Евросоюза і с патрабаваннем нейкім чынам паўплываць на рэжым Лукашэнкі, які не спыняе атаки метеозондами с так зваными контрабандными цыгаретами, з-за якіх ужо каторы раз спыняе сваю працу Вільнюскі аэропорт. І прэзідэнтка Еўракамісіі Урсуля фон дер Ляйен заявила, што Брюссель рыхтуе новы санкцыйны пакет у дачыненні да канкрэтна Беларусі. Вось што гэта могуць быць за санкцыі і як вы ацэньваеце патэнцыйную іх узровень дзейнасці?
Я пачну з санкцый супраць Расіі, гэты 20 пакет, пра які ідзе гаворка. Канешне, хутчэй за ўсё гэта будзе вось той саманы ценявы флот, але гэтыя санкцыі яны маюць зараз і сімвалічнае значэнне. У тым сэнсе, што калі тут Расія у перамовах са Злучанымі Штатамі высоўвае патрабаванні пра тое, каб былі зняты санкцыі, яшчэ таксама высоўвае патрабаванне, каб гэтыя тэрытарыяльныя заваяванні Расіі былі афіцыйна прызнаныя не толькі Злучанымі Штатамі, іх мала, каб гэта былі толькі амерыканцы. Яны патрабуюць, каб адпаведнае зрабілі і еўрапейцы. Калі Расія робіць усё, каб вынесці Еўропу ў задушкі, каб не Расія, каб Еўропа не ўдзельнічала ў перамовах. Якраз у такі момант еўрапейцам асабліва важна прадэманстраваць: мы тут, мы ў гульне, мы можам вам таксама зрабіць непрыемна, вось вам гэты пакет, які, дарэчы, прыняць будзе не так проста. Там ёсць, безумоўна, зразумелая і, так я б нават сказаў, вечная вета альбо пагроза вета з боку Венгрыі. Што з гэтага будзе, пакуль адкрытае пытанне, але думаю, як яны 19 разоў уже пераадольвалі гэтае вета, вось так гэта будзе і ў 20 раз, хутчэй за ўсё. Дык вось, з другога боку, Украіна відавочна не верыць у моц гэтых еўрапейскіх санкцый, таму яна вырашыла ўжо сама паступова знішчаць гэты расійскі ценявы флот. Тое, што мы зараз бачым, гэта украінскія ўдары, і досыць паспяховыя ў ваенным сэнсе. Канешне, гэта крок у напрамку эскалацыі, але Украіна сёння ў такім становішчы, калі Украіна ўжо будзе думаць пра эскалацыю, так яна рызыкуе ўвогуле знікнуць. Так што з ваеннага пункту гледжання дзеянні Украіны зразумелыя. Цяпер, што тычыцца Беларусі і Лукашэнкі. Прыняць санкцыі супраць рэжыма Лукашэнкі гэта куды прасцей, чым прыняць санкцыі супраць Расіі. Ну так, можа там будзе нейкая незадаволенасць з боку Венгрыі, зноў жа і альбо Славакіі, дзе будзе скажана, гэта не канструктыўны крок, можа лепш было дамаўляцца, але зноў жа пытанне Лукашэнкі гэта не тое пытанне, праз якое яны будуць рызыкаваць нейкія канфлікты. Санкцыі супраць Беларусі прымаліся і прымаюцца, дарэчы, куды лягчэй, чым санкцыі супраць Расійскай Федэрацыі. Якія гэта могуць быць санкцыі? А вось гэта і цікавае пытанне. Гэта могуць быць і эканамічнага кшталту санкцыі, і вось гэта тыя санкцыі, якія Лукашэнку непрыемныя і Лукашэнку абсалютна не патрэбныя, і як бы там ні казалі беларускія ўлады, іх гэта непакоіць, бо любыя санкцыі эканамічнага характару гэта абмежаванні, а магчымасці зрабіць беларускім уладам балюча у еўрапейцаў па-ранейшаму прысутнічаюць. Але гэта могуць быць і іншыя санкцыі, такога кшталту санкцыі, якія Еўропа звычайна рабіла супраць беларускіх урадаў за парушэнне правоў чалавека, за фальсіфікацыю выбараў і іншыя. Гэта не санкцыі эканамічнага характару, гэта асабовыя санкцыі. Ну, напрыклад, можна зрабіць санкцыі, там, не ведаю, пра супраць шэрагу кіраўнікоў там пагранічнага камітэта, памежнага камітэта. Усе, хто звязаны. Это былі асаблівыя асабовыя санкцыі, што яны не маюць права больш уязджаць у еўразвязь. Ну, калі гэта будуць такія санкцыі, ну, дык Лукашенко скажа, ну, хай сабе, яны і так асабліва не ездзяць. То бок мы можам сапраўды атрымаць такую сітуацыю, што санкцыі будуць уведзены, але гэта будуць такія санкцыі, ад якіх беларускім уладам будзе толькі смешна. Пакуль не зразумела, якія гэта будуць. Літоўцы настойваюць на гэтых санкцыях, бо у іх ужо пагрозы санкцыі гэта элемент ціску. Яны маюць надзею, што вось тое, што гэта дыскусія пачалася і прэзідэнтка Еўрапейскай камісіі фон дер Ляйен кажа, што яна гэта падтрымлівае, што гэта можа быць дастатковым ціскам, каб Лукашенко ўсё ж таки падумаў, для сябе вырашыў. А ці трэба яму рызыкаваць новымі санкцыямі, якімі бы яны не былі? Мо сапраўды будуць эканамічныя непрыемныя? Ці яно гэта варта, гэта гісторыя з Літвой? І вось разлік робіцца на то, што Лукашенко ўсё ж таки вырашыць, ну, хопіць, не будзем так рызыкаваць, не пойдзем на гэтыя крокі. Магчыма, гэта так. Але калі сябе уявіць, я гэта не выключаю, што за гэтымі метэазондамі стаіць не Лукашенко, і што гэта не толькі праект Лукашэнкі, а што гэта праект Расійскай Федэрацыі, і што тое, што зараз адбываецца ў беларуска-літоўскім памежжы, гэта толькі частка, так бы мовіць, частка расійскага плану па дэстабілізацыі еўрапейскіх краінаў, і вось той участак працы, за які адказвае Лукашенко,
Лукашенко, дзе яму просто даручна, вось ён павінен зрабіць гэта і гэта, каб гэтым літоўцам было там непрыемна, вось каб там можа выклікаць палітычны крызіс у Літве, выклікаць незадаволенасць і гэта далей. Калі гэта тое, што яму даручана і што ад яго чакае Москва, ну то тут ні санкцыі, ні пагрозы санкцыяў асабліва нічога не зменяць. Тым больш, што прынцыпова Расійскай Федэрацыі пагаршэнне стасункаў, яшчэ большае пагаршэнне стасункаў паміж еўрапейцамі і рэжымам Лукашэнкі, яно нават выгадна. Нават пры тым, што у прынцыпе Лукашенко на перамовах з амерыканцамі дзейнічае ў рэчышчы расійскіх інтарэсаў і не выходзіць за межы расійскіх інтарэсаў, але ўсё ж такі яны глядзяць на гэта вельмі так асцярожна, я б нават сказаў раўніва. А вось тое, што можа быць нейкае грунтоўнае станоўчае змяненне стасункаў паміж Беларусю і Еўразвязам, ну гэта апошняе, што сёння Расіі патрэбна. Так што я думаю, новыя санкцыі супраць Беларусі расійскі бок цалкам задаволіць. Давайте звернемся до тэмы Літвы, літоўска-беларускіх адносінаў, але пачнем з беспілотніка, а не з метэазондаў. Беспілотніка, які нібыта прыляцеў з тэрыторыі Літвы і нанёс ну просто жахлівы удар по нацыянальнай бяспецы Беларусі, раскідаў папяровыя бел-чырвона-белыя сцяжкі. Як вы ставіце да ўсёй гэтай сітуацыі, што за ёй можа стаяць, каму яна выгадна, то есть вот што гэта вот фактычна было і чаму менавіта бел-чырвона-белыя сцяжкі, чаму там не яшчэ што-нибудь, чаму не кантрабандныя, не банкі шпротаў якіх-нибудь балтыйскіх? Гэта насамрэч добрае пытанне. Каму гэта, я б сказаў бы так, непрыемна гэта беларускім уладам, бо так ці інакш, як бы яны гэтую сітуацыю не выкручвалі і не паказвалі, гэта паказвае, што ў беларускую прастору, паветраную прастору залятаюць гэтыя самыя дроны. І гэта супярэчыць таму вобразу, які стварыў Лукашенко, што вось мы аазіс міру, тут ва ўсіх праблемы, у Літвы праблемы, у Еўропы праблемы, в Украіне вайна, Расія таксама ўцягнута ў баявыя дзеянні, як кажа афіцыйная беларуская прапаганда у рамках гэтай спецыяльнай вайсковай аперацыі. Яны ж выкарыстоўваюць пераважна гэты тэрмін. А мы такі азіс міру. У нас няма праблема, у нас мірнае неба, у нас нічога такога не адбываецца. Ну і вось усё ж такі, што бачым, адбываюцца, залятаюць гэтыя дроны. Прычым калі гэты дрон насамрэч заляцеў з літоўскага боку, ну значыць ён здолеў гэта зрабіць. Значыцца у беларускіх паветранай абароны не ўсё атрымалася, назовем гэта так. Калі гэта не з тэрыторыі Літвы было запущена, а з тэрыторыі Беларусі, гэта таксама дрэнна выглядае. Значыць, на тэрыторыі Беларусі па-ранейшаму дзейнічаюць незадаволеныя гэтым рэжымам, і вось нават перайшлі да таго, што дроны запускаюць. Таму гэтая гісторыя сама па сябе яна непрыемная. У мяне няма адчування, што беларускі бок ён зацікаўлены у далейшай эскалацыі стасункаў з Літвой. Вось та эскалацыя на сённяшнім узроўні іх задавальняе. А вось яшчэ адзін крок зрабіць далей, думаю, не. Таму і рэакцыя ў іх усё ж такі, нягледзячы на непрыемнасці, досыць стрыманая. Што тычыцца, калі мы будзем зыходзіць з таго, што гэта было запущена з тэрыторыі Літвы, і калі мы ўявім сабе гіпатэтычна, што нейкія там сілавыя структуры літоўскія маюць да гэтага дачынення, калі ўвогуле, ну тым самым Лукашенку магчыма прадэманстравалі, што глядзі, Лукашенко, ты нам робіш вельмі непрыемна з метэазондамі. Мы, канешне, метэазонды запускаць не будзем, хаця тэарэтычна, напэўна, пры жаданні яны маглі б гэта зрабіць. Яны гэта рабіць не будуць, таму што еўрапейскія дэмакратычныя краіны не ідуць на эскалацыі і не займаюцца вось такім адкрытым сабатажам. Вось. Але мы можам зрабіць таксама непрыемныя рэчы для беларускіх уладаў, што яны і зрабілі. Я не выключаю, што гэта былі нейкія прыватныя асобы, якія не звязаны, ніякім чынам не звязаны ні з літоўскімі ўладамі, ніякім чынам, што вось гэта такая была прыватная акцыя, якая атрымалася. Так што мы пакуль вельмі... Ніхто ж не бярэ на сябе адказнасць за гэта, і зразумела, не бярэ. Так што такі выпадак быў. Думаю, што той, хто гэта зрабіў, уважліва сочыць за тым, якая рэакцыя. І, магчыма, калі ён гэтай рэакцыі задаволены, то і будзе яшчэ і працяг.
Такі умоўна скажем плюшавы дэсант 2.0. Дарэчы, по выніку того плюшавага дэсанта, які здарыўся, здаецца, у 12-м годзе, калі не памыляюся, пазбавіліся сваіх пасадаў там шэраг генералаў адказных там і за ПВО і там за ўсё астатняе. То бок, калі гэта сапраўды з Літвы прыляцела, і ладно б там прыляцеў, ну як я ўжо казаў, там жартаваў з умоўнымі бляшанкамі шпротаў, а яны ж прыляцелі з цэлымі БЧБ сцяжкамі, то варта чакаць там, што пагоны паляцяць. Магчыма. Ну зараз Лукашенко ён у ад'ездзе, калі ён вернецца, ён, канешне, там будуць нейкія справаздачы, і ён будзе рабіць свае высновы. Так што калі яны прыйдуць да высновы, што гэта сапраўды прыйшло з тэрыторыі Літвы, ўсё ж таки там же ёсць розныя рэчы. Адно тое, што яны свае расследаванні робяць і паведамляюць Лукашенку, напэўна, не ўсё ж таки праўду, а не нейкія там рознага кшталту абсурдныя версіі. Калі сапраўды гэта прыйшло з тэрыторыі Літвы, незалежнасці ад таго, звязана з літоўскімі ўладамі альбо не звязана з літоўскімі ўладамі, гэта пралік беларускага боку, і, напэўна, ведаючы Лукашенку, ён будзе чакаць адказных. Ну так, гэта ж все ж таки не дроны, якія ляцяць з тэрыторыі России, там это ўжо зусім іншае, гэта тут не сяброўская краіна, і зноў жа таки БЧБ сімволіка і все астатняе. Тут, конечно, да, трэба разбирацца. Давайте, может быть, на працяг, але ось да гэтых метэазондаў і да сітуацыі з мяжой, дакладней, магчымая рэакцыя Літвы все-таки на тое, што гэтыя метэазонды працягваюць ляцець, аэрапорт працягваюць закрываць з-за гэтай ўсёй сітуацыі з аднаго боку, з другого боку рэжым так і не выпускае гэтыя літоўскія грузавікі дальнабойшчыкаў. Да таго дайшла сітуацыя, што гэтыя літоўскія дальнабойшчыкі вырашылі нават зладзіць акцыю пратэста. Праўда, не як раіў ім міністр унутраных спраў Літвы зрабіць гэта ў Мінску, яны гэта будуць рабіць у Вільні, усё ж такі. І то бок, як вам гэта бачыцца ўся сітуацыя? Наколькі гэта ўсё ж такі невыгадна рэжыму, і можа быць не яго віна, што да гэтага ўсё дайшло, і ці можа гэта дайсці да сапраўды закрыцця мяжы ізноўку наноў? Ну, я думаю, зноў ж, канкрэтныя крокі, калі нават себе уявіць, што гэта ідзе частка нейкай расійскай гібриднай аперацыі супраць Літвы. Розныя канкрэтныя крокі, ўсё ж таки за іх адказвае Лукашенко. Гэта ж не тая аперацыя, якая цалкам прыдумана і по крокам распісана ў России, калі гэта яна ўвогуле есть. Так што выпускаць фуры альбо не выпускаць, гэта ўжо вырашае Лукашенко. Што тычыцца метэазондаў, гэта таксама такое пытанне. Мы ж бачылі, што пэўны час іх не было. Адпаведна, у Мінску было прынята рашэнне гэта не рабіць, альбо яны сумесна з Россией прынялі рашэнне гэтага не рабіць. Зараз яны гэта працягваюць і паводзяць сябе, вельмі нахабна. Патрабаванне Лукашэнкі вядомае. Ён зыходзіць з таго, што пазіцыя Літвы слабая, што той урад, які там зараз ва ўладзе, гэта урад невопытны, які не ведае, як паводзіць сябе трэба у такой сітуацыі. Таму і ёсць яго боку гэтае патрабаванне пра афіцыйную сустрэчу. Літва не ідзе на гэтую афіцыйную сустрэчу, бо яны дакладна разумеюць, што калі гэтае патрабаванне сустрэцца, сама гэтая сустрэча, нічога такого фатальнага няма. Так, гэта літоўцам непрыемна, бо гэты рэжым яны не прызнаюць. Што тут зробіш, калі фактычна гэтыя людзі знаходзяцца ў Беларусі ва ўладзе і кантралююць сітуацыю ў Беларусі. Хочаш вырашыць нейкае пытанне на беларускім напрамку, як бы гэта непрыемна не было, трэба размаўляць з Лукашэнкам і лукашэнкаўцамі, бо іншых няма. То бок, калі ў прынцыпе Літва, можа бы, і паразмаўляла бы. Праблема ў другім. Гэта патрабаванне Лукашэнкі, яны разумеюць, што калі адно патрабаванне Лукашэнкі будзе выканана, будзе другое, будзе трэцяе, і гэта будзе толькі заахвочваць беларускі бок рабіць усё больш і больш непрыемных крокаў. То бок, дамаўляцца з Лукашэнкам зараз гэта азначала дамаўляцца, спрабаваць пераважна на ягоных умовах. Гэта літоўскі бок не жадае рабіць. Але нейкім чынам пытанне вырашаць трэба.
трэба, каб працаваў аэрапорт у Вільнюсе, трэба, каб вярнулі фуры, якія ёсць магчымасці. Магчымасць першая, ідзеш на перамовы з Лукашэнкам, і Лукашенко пераможа ў гэтых перамовах, бо у яго гэтыя фуры, і ён, будзем лічыць з таго, сыходзіць з таго, што гаспадар метэазондаў, магчыма, не, ну ладно, будем лічыць, што гаспадар метэазондаў, і калі ты з ім будзеш дамаўляцца, ты будзеш выконваць ягоныя умовы, бо пераважна, бо ён можа працягваць, а можа і спыніць. З другога боку, калі ты гэта не робіш, як ты вырашыш гэтае пытанне? Ну вось Літва імкнецца звярнуцца да Бруселя, і праз Брусель, праз ціск з Брусселю, магчыма, ідзе нават нейкі ціск з боку амерыканцаў, хто яго ведае. Магчыма, гэтыя складанасці на літоўска-беларускай мяжы адна з прычынаў, чаму ў Беларусі до сих пор да сённяшняга часу не было гэтага візіта Джона Коула, чаму не было там нейкіх здзелак паміж Мінскам і Вашынгтонам. Магчыма, гэта таксама ўплывае. Ну, зараз відавочна, што літоўцы працуюць, магчыма, праз амерыканцаў, і відавочна працуюць праз еўрапейцаў. То бок лічаць, што пагрозамі гэтых санкцыяў можна паўплываць на паводзіны Лукашэнкі. Я тут хутчэй скептычна да гэтага стаўлюся, бо ўся гэтая гісторыя з мяжой, калі Літва спачатку мяжу зачыніла, крокі свае не пралічыла, потым мяжу раней адчыніла, і вось, а пасля гэтага Лукашенко працягвае, а Літве няма чым адказаць, ну гэта хутчэй для Лукашэнкі запрашэння да актыўных дзеянняў, не да кампрамісу, а менавіта да ціску. Вось ён лічыць, што ў Літвы зараз пазіцыя слабая, і ён можа даціснуць. Да, дарэчы, вось што дзіўна адзначылі назіральнікі, што гэтай ноччу не было ніводнай спробы нелегальнага пераходу мяжы, прычым як на польскай мяжы, так і на літоўскай і на латвійскай мяжы. Здавалася б, чаго? Вот што так здарылася, ці проста так склалася, ці не варта рабіць нейкіх высноваў? Я думаю, што гэта яшчэ раз беларускія ўлады паказваюць, што яны цалкам кантралююць сітуацыю. Вось у іх ёсць две розныя рэчы. Калі гаворка ідзе пра мігрантаў і калі гаворка ідзе пра метэазондаў, што кажа Лукашенко і ягонае атачэнне, мы да гэтага не маем аніякага дачынення, гэта не мы. Ну мы-то пра што? Вось гэтыя мігранты, яны прыбываюць, іх нібыта паклікалі ў Еўропу. Яны ідуць у Еўропу, а мы тут што? Мы ж нікаму нічога ніколі. Што тычыцца метэазондаў, гэта ж выглядала таксама, калі ён казаў, ну там жа нейкія там літоўцы, там дасылаюць, ну гэта ж не мы. Што мы тут з гэтым можам зрабіць? Насамрэч, усё выглядае інакш. Лукашенко кантралюе мяжу, Лукашенко кантралюе тое, што там і бывае з кантрабандай. Калі б ёсць жаданне, няма ні метэазондаў, няма мігрантаў. І вось Лукашенко паказвае з мігрантамі якраз гэта. Вось глядзіце, я тут гаспадар сітуацыі, паразмаўляйце са мной, выканайце мае умовы, і не будзе у вас мігрантаў. Вось паказваю, што я магу зрабіць. А калі не жадаеце размаўляць, ну паглядзіце, што будзе у вас заўтра, паслязаўтра. Я думаю, сёння быў 0, заўтра, магчыма, будуць зусім іншыя лічбы. Ну і на завяршэнне, зараз вот як вы ўжо адзначылі, на месцы у Палацы незалежнасці ў Мінску Лукашэнкі няма. Ён, як сцвярджае прапагандысцкая дзяржаўная прэса, здзяйсняе гістарычныя візіты. Быў яго гістарычны візіт у М'янму, зараз гістарычны візіт у Алжыр. Чамусьці ў Катар быў візіт не гістарычны, ну, можа быць, пакуль не адумаліся. Але як вы ацэньваеце, ўсё ж такі, чалавек едзе фактычна за грашыма. Уся мэта паездкі гэта пра тое, каб альбо нешта прадаць, альбо грошай атрымаць. І што тут гістарычнага? Вот увогуле як ацэньваецца гэты яго дыпламатычны прарыў у краіны дальняй дугі, на ваш погляд? Ну, калі паглядзець на Лукашэнку і ягоныя паездкі, ну, яны ў яго амаль усе гістарычныя, таму што іх насамрэч няшмат. Калі там паглядзець, ну, куды Лукашенко ездзіць падчас звычайна?
колькі там у Россию, ну амаль кожны месяц, зразумела, прычым менавіта ён у Россию, а не Путин да яго, там усё накірунак зразумелый, постсоветская прастора. Ну яшчэ бывае ў нейкіх краінах, ўжо далей куты, ну Китай, канешне, таксама прысутнічае, ну як васал ён павінен у Китаі з'яўляцца, гэта таксама так. А вось іншыя краіны, тут амаль у него нічога няма. І вось таму, калі ён з'язджае ў пэўную краіну, дзе яго прымаюць на высокім узроўні з пашаны, іншыя пачынаюцца размовы сразу пра гістарычныя паездкі. Тым больш, што там у некаторых з гэтых краінаў, наколькі я разумею, даже М'янма альбо Алжир, Лукашенко ў першы раз. Тое, што мы зараз бачым, гэта такое падарожжа ў ўсходнюю казку. То есть розныя краіны, ён там быў у М'янме, ну тут трэба было ему ехаць, бо быў візіт кіраўніцтва М'янмы, і там можа і там розныя эканамічныя інтарэсы могуць быць, у тым ліку і нават звязаныя з пастаўкамі зброі, там усё ж таки ваенная хунта ва ўладзе, ім зброя патрэбная. Што тычыцца Аману, гэта адпачынак, гэта выглядала відавочна як адпачынак, магчыма, звязаны з нейкімі медыцынскімі пытаннямі, не выключаў бы я гэта. І там нічога такой актыўнасці у Лукашэнкі не было. Там ён просто прыемна адпачыў. Ну, раней гэта былі Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, ну, гэтым разам гэта быў Аман. Што тычыцца Алжыра, гэта новае. Новае таму, што іншыя краіны, там тая ж М'янма, там ужо пэўныя стасункі ёсць. Там ужо нешта налажана. А вось тут у выпадку Алжыра трэба прабіваць, трэба дабівацца новага. І тут ён разлічвае выйсці на вось гэты паўночна-афрыканскі ўзровень, і праз Алжыр магчыма гандляваць з іншымі краінамі і бачыць у Алжыры, ну, краіну, якая можа пры пэўных умовах набываць беларускія тавары або зацікаўлена ў паслугах з Беларусі. Так што ў гэтым сэнсе у яго візіт ён розны, но тое, што абавязкова ёсць частка адпачынку, гэта было так ва ўсіх гэтых паездках, тым больш, што бачна, ён відавочна, што гэты графік, ён цяжкі, калі столькі краінаў, розныя краіны, розныя кліматычныя умовы, ну, відавочна, Лукашэнку гэтая паездка даецца цяжка, но пакуль вытрымлівае. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завершаць нашу размову. Я нагадаю яшчэ раз пра тэлеграм-канал спадара Александра Фрыдмана. Подписывайтеся. Не забывайся подписываться на YouTube канал Еврорадио. Ставьте свои падабайкі, націскайце на звоночек, каб не пропускать наши штотыднёвыя регулярныя сустрэчы с спадаром Александром, і расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.